Вітанкі. О, нібито лайф. Хе-хе-хе, пайшло. Па-першае, мы працягваем гулькацца у мыша. Па-другое, я ось пераглядзеў тое, што мы учора нагулялі, і высветлілася, што мы гулялі амаль што ў абсалютнай цішыні. І сёння гэта выпраўлена. То бок вы можаце чуць, як ён бегае, шлёпае, як ось. Чуйце, як паходня палае. Цяпер усё гучыць як трэба. І задак чухаецца таксама. Ці добра чутна, ніндзя? Пракаментуй. О, дарэчы, штосьці там ляжыць. Машрум. Агонь. О, файна. Нарэшце разабраліся. Файненька, значыць, все у нас цяпер будзе добра. О, чутна, як гэтыя гупаюць. О, як гэта чыхае. Хе-хе-хе. Выявілася, што праблема была у майстар гучнасці. Чамусьці яна была заніжаная, і ўсё за ёю было таксама зніжанае. А сёння будзе да халеры як трэба. Да, досыць чыхаць. Не чутна нічога, я сябе не чую. Ох. Ну, у параўнанні з учорашнім так. Я пераглядаў, там амаль што абсалютная цішыня была. Я нават трошки сабе цішэй зраблю, бо я сябе не надта чую. О, і дарэчы, цяпер прыемна арыентавацца, то бок я чую, дзе менавіта гупае. То бок цяпер яно ў розных вушах гучыць па-рознаму. Каб павідацца з вамі сённяшнімі, я і зняў масачку, але масачка тая дужа-дужа добрая, таму зараз мы яе апранем абратна. Вітанкі арыгана. Ох, не халеры сабе, глядзіце, якая цікавая механіка. Калі мы побач з кімсьці, нам нельга пераапранацца. То бок спачатку трэба схавацца. Цікава. Так. Ён тут, ака. Давайце размаўляць з гэтымі жэўжыкамі. Яны нашыя да халеры сябры на гэтую частку гульні відавочна. Дзе можна здабыць шалом? Але яго здабыць будзе цяжка. І яны прапануюць нам трошкі пагандляваць. Ага, і флорны ім не той, каб трэба, відаць. За той шалом яны прапануюць, каб я зрабіў песню. Яны хочуць, каб я зрабіў баладу пра іх. Зараз будзем пець песню пра двух мышэй. Баладу пра Густо і Фатале. Ну, добра, чаму не?
May I present to you the greatest of crook. Greatest, але ніколи не читав книг. Двойняшки злодії. Карацей, треба просто попадати у рифму. Фаталя у їх за голову, а густа за мускули. Ну, карацей, у рифму тут даволі просто попадать, тому що усяго тільки два варіанти. І таким чином ми отримали купу досвіду, до речі. І ми отримали шалом. Ух ти! Яны сапраўды стрымалі сваё слово. Зараз будзем глядзець, што там за шалом. Яны нас папрасілі знайсці пропускі. У нас ёсць два. Мы аднаго знайшлі каля каля пацука закрытага за краты, і яшчэ адзін дзесьці знайшлі, я ўжо не памятаю. Чаму вы не ў асноўнай турме, дарэчы? Яны адтуль сышлі колькі дзён таму. І магчыма іх хутка выпусціць, але хутчэй за ўсё не. Так. Мой ангельскі, як заўжды, амаль што ідэальны. Так, там ён ідзе, а ён ідзе сюды. Пачакаем пакуль што. І зараз пойдзем шукаць прыгод. Нам трэба да халеры ўсяго паназбіраць. Па-першае, ружы, па-другое, ось прапускі. Ой, матка боская. Буйным планам вам пысу машыны. Так, куды зараз пабяжым? Ну, я ўжо трошки прыстасаваўся да гэтых жэўжыкаў, магу міма іх бегаць. Ну так, гульня дужа прыгожая і міленькая. Мне асабліва падабаецца тут святло. Заўжды, калі у нас гульня пра стэлс, пра нейкіх жэўжыкаў, якія хаваюцца ў цемры, трэба прапрацоўваць святло, і святло тут дужа-дужа файнае. І гэта пры тым, што ў мяне налады фактычна нізкія. А што гэта за святло такое? Што за годрэйсы, адкуль яны б'юць? Ну вось адзінае толькі, што яно багае перыядычна, як мы маглі заўважыць. Так, мне патлумачылі, што ноччу соўкацца не абавязкова, што можна зайсці сюды і паспаць. Вось у нас пачынаецца ноч. Ой, а што я націсну? Мы і захаваліся, і паспалі. І трэба яшчэ ўзяць, мабыць... Нет. Свечак нам не трэба зараз. Ну зараз ноч. Ноччу мы яшчэ паспеем пасоўкацца, я хачу... Не, пачакай. Чакай. Як перасоўваць гэты будильнік? Куды ты... Так, блин. Куды націскаць? Так, зараз глыбокая ноч. Куды ціснуць?
О, знайшоў, божачкі, трэба на клавішы руху націскаць, каб пераводзіць будильник. Окей. Хе-хе-хе. Не адразу, але сцяміў. Там у нас ходзіць чарговы гвард, а тутака у нас пачынаецца раніца. Давайте станем ось тутака і паглядзім на мапу. Не, на мапу глядзець няма сэнсу. Паглядзім на спіс нашых квестаў. Па-першае, трэба апрануць маску. Яна нам дае да халеры ўсяго добрага. А 5-й раніцы нас нясе на ранішнюю ну не прабежку. Будем лічыць, што гэта скандынаўская хада. Гэта наш асноўны квест. Трэба знайсці жукоў, скаббітаў. І мы амаль што сабралі вось гэтыя пацучае, карацей, пацучую броню. Вітанкі ў рыск. Нам яшчэ засталіся ось пальчаткі, карацей. Ці не? Чаму я лічу, што гэта пальчаткі? Ну так ці інакш нам застаўся апошні элемент, каб сабраць камплект. І тады, калі я разумею ўсё слушна, нам можна будзе хадзіць па гэтаму замку спакойна, ні ад кога не хаваючыся, таму што пацукі будуць нас прымаць за свайго. Да пірацкага камплекту яшчэ аж 2 пункты. Таксама 2 пункты на злодзейскі камплект. Вось квест густой фаталі у нас амаль што выкананы. Мы раней ужо знайшлі 2 пропускі, і нам яшчэ 1 трэба знайсці. Так, мой маленькі пацук, хварэлі. Вы як пабачыць, як ён ходзіць у гэтай брані, ох, ад мілаты палопаецеся. Дарэчы, божачкі, нам трэба было завітаць ноччу да пані і правесці з ёй ноч. Ну, наступнай ноччу зазірнем. Ружы яшчэ да халеры збіраць, і яшчэ трэба збіраць каралеў, каб у вулі запхнуць. Оп, з'явіўся каваль. А пані чакала, дакладна. Вітанкі і куткі. Мы жанаты мыш, але ўж бачыце, нас прымушаюць па квесту завітваць да адной мышынай пані ноччу менавіта. Так, гэта наш каваль, які, нягледзячы на то, што пацук нармалёвы. І ён можа нам накідаць на мапу усялякага. Паглядзім, што. Можна сабраць усе ружы. О! Ключ. Да гэтае самае, да пакойчыка з бранёй, карацей. Яшчэ можна пазначыць усе гэтых каралеў пчаліных. Ну, я так разумею, што грошай нам усё адно не хопіць, каб пазначыць усё. Таму трэба штосьці адно сабраць. Я прапаную ўсё ж такі хуценька дапамагчы, ну просто для размінкі, каб сёння так трошкі наладавацца на пошук вось гэтых каралеў. І, дарэчы, каралеў пазначыць усяго толькі 2 флорыны. Гэта танна, дарэчы. На поўначы і ля дальняй вежы.
І нам трэба яшчэ штосьці, каб іх выбіць. А, і яны будуць адбівацца, дарэчы. Цікава. Што здарылася? І куткі? З чым вас павіншаваць? Так. На поўначы у нас выхад, дарэчы, з гэтае самае. О! Падарылі ушнікі, гэта дужа добра. Віншую. Абсталяванне для стрымера гэта дужа важна. Ось я калі трошки разбяруся, сабяруся, я пачну збіраць на вебку прыгожую. А то у мяне ось гэтая ноутбучная, яна дужа слабая. Оп, заўважылі трошки. Спытаць аб рэштках адзення? Ну, магчыма, можна так. Так, що ми амаль што сабралі? Мы амаль што сабралі... Эйт, Флоренс, ты што, ашалеў? Вушнякі з рагамі? Ні халеры сабе. Живого каточка? У нас тут не каточки, у нас тут мышиное трошки королевство. Ну и так, и плюс гэта не каточек. Гэта шакал. Ну, сілаў няма, гэта звычайна. О, дарэчы, а мы там былі, а чаму мы не знайшлі? Пацучка, дарэчы, на фон я збіраюся намаляваць, каб ён побач тут са мной варушыўся, перыядычна выглядаў. Гэта будзе доўгая анімацыя. Мы яе на стрымах зробім, і у нас тут побач будзе сядзець пацучок, мыша пацука, павук. Так. Дзесьці тутака у нас вось апошняя частка камплекту гварда. Так, тут прыйшла Нідзя і сказала, каб я бліжэй паказаў. Вось гэта не каточак, гэта шакал. Гэты егіпецкі. Ну, Анубіс, ён же шакал. Ну, так што ты... Карацей, гэта дакладна не каточак. Але выглядае як каточак, усе кажуць на яго каточак, і Ніндзя на іх кідаецца і забівае. Так, каточак... Не каточак, як выявілася. Так, дзе ў нас апошняя частка камплекту? Па-першае, ці можна гэта спаліць? Не, гэта, здаецца, нельга спаліць. Па-другое, ага, дзесьці ось тутака. Так, пропустим гэта жэўжыка. А ты нас не бачыш, а мы цябе бачым. Таму што мы геніальныя злодзеі. А дзе? А, можа вышэй ці ніжэй? А, яно будзе ніжэй, дакладна. Таму што вось у тыя дзверы мы яшчэ не заходзілі. Во, сюды мы яшчэ не заходзілі аніводнага разу.
Холера. А ключа-то у нас няма. Эй, барыга. А ключ-то где? Потому что ён нам прапанаваў ключ, але я... Вось, калі мы натуральна прайшліся, я яго нідзе не знаходзіў. Дзе, во. Ту Флоренс. Ну давайте, чаму не? Таму што я дуже хачу ўжо гэты камплект. Заодно захаваліся, дарэчы. Пачакайце, а ён сказаў? А я не паслухаў. Холера, я не паслухаў. Я праслухаю, цяпер я не ведаю ўсё адно, дзе той ключ. Пры тым, што я за яго заплаціў. Well key. Не заплатил? Серьезно? Я все еще думаю про это самое вушняки з рогами. Мне так само треба штось гэтка. Не, так бачиш, заплатил, потому что тут уже нема гэтага пункту. Все оплачено. Магчыма, ён нам его просто дал? Не, все еще зачинено. Вось цяжка быць стрымерам. Згубіш увагу і ўсё. Ці магчыма, яно просто не на гэтай лакацыі. Тут ж яшчэ ёсць розныя лакацыі. Холера. Дарэчы, а ключы, магчыма, калі дзяўбануць гэтага пацука, з яго вываліцца ключ. Давайте паспрабуем парабіць трошки гвалту. Ля, навошта я сюды прыйшоў? Ось там у нас ходзіць да халеры пацук. Калі яго запуліць бутэлькай, магчыма, з яго штосьці вываліцца. А, не, ён у шаломе. Холера. Ну, трошки сапсавалі сабе прыгоды, цяпер не ведаем, дзе знайсці патрэбны нам ключ. Ну, в гэткім выпадку просто пойдзем, куды пойдзецца. Напрыклад, тут у нас зачынена, але хутчэй за ўсё туды можна пралезть, таму што вось зазіраем і бачым, што там у нас глыбока ёсць куды падаць. Файна. Далей я хацеў зайсці у пацучыны
у інтэрнэт карацей. Уначы яны там усе спалі, а цяпер яны спяць. І слухайце, яны бясконца спяць. Чаму яны зараз спяць? Зараз дзень. Падсучыная карчма. Захаванне, а чым захаванне нам дапаможуць? Типа перазагрузіцца прапануеш? А давайте паглядзім. 3 хвіліны таму. Ну гэта вось і пасля таго, як мы да яго зазірнулі. Не. Захаванне нам таксама не дапаможуць. Давайте глядзець, што можна зрабіць ось тутака. Мінулы раз мы тут нібыта пашарыліся і трошки атрымалі ўпысу, калі прачнуўся пацук. Але ось, напрыклад... не, туды мы таксама заходзілі. Сюды ж заходзілі, так? Тут таксама спіць пацук. Ага. У гэтым памяшканні праблема ў тым, што тут да халеры невялічкіх куфараў пацучыных, але ўсе яны зачыненыя на нейкі паўночны ключ. Ну, вядома, север гэта маецца на ўвазе іншае. Оп. Здабылі бутэлечку. У гаршках мы капаліся, яшчэ трэба спаліць ось гэтую халеру. Не, тут футлокеркі. Тут просто не тое, каб ёсць куды схавацца, калі што. Да онь таго куфара бегчы далёка. Адпаведна, вось гэты жэўжык прачнецца раней. Ну, гэта мы потым будзем эксперыментаваць. Зараз нам трэба знайсці штосьці, што дапаможа нам прасунуцца наперад по сюжэту. Пуста. Так. Гэтых жэўжукаў чапаць фактычна нельга, таму што яны ўсе ў гэтым самым, у шаломе, і глушануць іх нельга. Яшчэ адзін постер, плакат, ці як яно там называецца. Тут у нас іх двое спяць. Гэты пусты. Трэба яшчэ уважлівей глядзець у сэнсе. У стэлсе можна да іх падысці і скрасці ў іх штосьці? Сур'ёзна? Ну, просто я ў стэлсе падыходзіў да сплячых, і яны адразу мяне адчувалі. І хутчэй за ўсё той, які не спіць, ён тым больш мяне адчуе, не? Ну, зараз паспрабуем. Таму што тут неяк чагосьці цікавага мы не знаходзім. Опа! Тут ёсць хованка. Трэба запамятаць. Ну, давайте пойдзем. Зараз мы трошки захаваемся і будзем эксперыментаваць. Ля. Яшчэ мы ў гэтыя дзверы не праходзілі.
і ў гэтага гварда няма шалома. Таму я прапаную зараз залезці сюды, захавацца, вылезці і, пачакаўшы, пакуль пройдзе ось гэты, той, што ў шаломе, паспрабаваць праламіць галаву вунь таму, які леваруч. Хе-хе. Спать. У гэтым не было сэнсу, таму што тут неяк катэгарычна зачынена. Ага. Ну нічога, будзем лічыць, што можна, мы проста патрэніраваліся ў забойстве пацукоў. Ну так. Яны проста спяць. Это ведаеце, як Бэтмен. Яны ўсе жывыя, яны проста спяць. Ён прачнуўся. Ён прачнуўся і пайшоў нас шукаць. Так, о, дарэчы, ружа. Зараз мы дзесьці схаваемся. Ой, матка боская, нас пабачылі. А што будзе, калі мы ў яго на вачах залезем вышэй? Што ты будзеш рабіць? Нічога. Хе-хе. Слабак. Я invincible, мыс. Так. Зноў ж такі, нам трэба неяк паспрабаваць грабануць ён таго же... О, гэта што за карыта? Сюды хавацца можна? Так, сапраўды, сюды можна... Бацюхны, як мы схаваліся. Супер стелс. Хто нас там бачыць? А хто там бачыць? Хіба там хтосьці ё? Там гэты соўкаўся. Наш стары знаёмы. Так, карацей. Чакаем, калі тут будзе праходзіць ось той ёлуб. Будем спрабаваць выцягнуць з яго ключ. Мы с яго сцянулі платка. А ключоў у яго не было. Мы нікуды не спяшаючыся залазім. Яны, глядзь, абодва тутака.
Вадаплаўны мыс. Ну, гэта нават не вадаплаўны, гэта не ведаю. Больш похожа на ванну мыфыную. Ну, так, трошки аб'юзім. Ну, мы просто мыф міністрэль трошки, ведаеце. Що тут было, почакайце. Що ми тут знайшли нейкае? Трошки авантуристичны мыф. Мыф авантурист. Мы штосьці знайшлі. Що гэта? Трохгаловы акорн. А, жоўт. А навошта ён? Ну, ён пазначаны неяк асабліва, то бок гэта квеставая нейкая халера. І, дарэчы, ён ва ўкладцы квеставай. Ну, окей. Так, мы вызначылі, што ў таго жэўжыка няма аніякага... Вау. А як сюды залезці? Мы тут, здаецца, не былі. А як сюды залезці? Ці былі? А, былі, здаецца, былі. Ну так, это вось тут мы швэндаліся. О, а што будзе, калі упасці ў ваду? Не, пакуль што не будзем перавяраць. Так, мы тут былі... Ой. А, мы тут праходзілі ля гэта самага. Мы тут уначы швэндаліся, таму я не надта запамятаў мясцовасць. Там у нас кавальку є. Тут мы вось так падымаліся, і там мы знайшлі ружу. Так, все дакладна. Давайте паспрабуем. Оп. Мы зараз непасрэдна над кавалём. І мы адсюль не звальваемся. Але тут чамусьці нічога цікавага і няма. Дзіўна, такое добрае месца, каб штосьці схаваць, а нічога цікавага няма. То бок ключ усё ж такі ў гвардаў. Окей, будзем глядзець. Супер стелс. В сенсі ты не ведаеш, це ж праходзіла. Так, окей, в гэткім выпадку пойдзем у асноўную частку мясцовага гэта самага. Воу, выбачаюся. Праходзь давай. Що я чытаў? Я ні халеры не чытаў. На наступны стрым я збіраўся пачытаць лор, каб лепш у ім арыентавацца, але пакуль што я хіба што трошкі закрануў вокам. Таму што лор тут магутны. Воу, выбачаюся. А, гэта мы зноўку тутака. Ульі у нас пакуль што зачыненыя. Тутака, як сюды падысці? Ага, там нейкая вежа ёсць, дарэчы, у яе мы, здаецца, і не зазіралі. Як нам туды пралезці?
Ти в який бок гупаєш? А як у тую вежу пройти? Нет, докладно не тут такая. Холера. О! А что у нас тут? А-а-а! Тут у нас высоко. Эк. Гэтым разом паспрабуем не падать. Оп. Мы знайшлі яшчэ одну ружу. А, я не чытаў, што Рола казаў. Я з вами размаўляў і праслухаў, што Рола казаў. Эк, тутака мы знайшлі ружу, гэта добра. Але, вядома, недастаткова. Там гэтыя швэндаюцца. О! Хе-хе. Ниндзя. Трошки незграбны, але ниндзя. Дарэчы, простое, што тут усялякіх жукоў да халеры, якія маленечкія. Як я зразумеў, трэба залазіць ва ўсе куты і глядзець сабе пад ногі, каб это самае, каб дакладна не прапусціць чагосьці карыснага. Во, вось тая вежа. Як туды ўлезці? Гэта трэба прайсціся па сцяне, а як улезці на сцяну? Мы не доскокваем трошки. Па дрэву, хутчэй за ўсё, мы не можам лазіць. І тут таксама трошки завысока, ось трошки літаральна. Можа тут ёсць аслінчык? Няма тут аслінчыка. А калі сюды прыцягнуць аслінчык? Я ж дурны, я ж прыцягну. Цябе няма аслінчыка? Гэта занадта цяжкі, відаць. У сэнсе нельга туды. Ты с кем размаўляешь? Зараз мы разберемся. Нельга туды, ага. Нас ніхто не спыніць. Я мыс вар'ят. О! Бачылі? Нельга туды, ага. Можна туды. А куды далей? Так, а сюды я прыцягну? Пачакай, дзе? Не, мусіць не прыцягнуў. Гравітацыя, скатыняка смердючая. Окей. А адсюль мы можем кудысьці ўлезці? Ой. Осторожно. Так. Трошки незручно. О, вітанки.
Не глядзі на мяне. Нас тут няма. Ля, ён нас і не заўважыў. Якое зручнае месца, вы паглядзіце. Так, мы не скончылі. Я ўпэўнены, што туды можна кудысьці пралезці. Я ж не дарма цягнуў аслінчык. У гэты бок... Халер, не бачна. О! Глядзіце, мы штосьці знайшлі. Вы паглядзіце. Чырвоны рэйнджер. Ні халеры сабе. Ну і грошыкі яшчэ. На якіх сходах? Що за пытанне? Так, адсюль можна яшчэ кудысьці прайсці? Эць. А тут не бачная сцяна. У сэнсе не бачная сцяна, я хачу туды. Халера, не пушчаюць. Так, там мы былі, там мы здабылі ружу. Побачылі, я не дарма. За другім пацуком, ну так, вядома, я там быў. Я там швэндаўся ўжо колькі разоў. Мы вось літаральна там побач у ванне сядзелі, калі ты памятаеш. Хвілін 5 таму. Ну, а я зноўку зваліўся. Я хочу паспрабаваць заскочыць на ось тую вострую вежу. Ля, уже дзень скончваецца, я тут швэндаюся туды-сюды. Куды тут яшчэ, магчыма, можна ўлезці? На ось гэтую вежу, там просто гэты дах выглядае дастаткова плоскім. А што там у нас за сцяна? Я мыс. Ніхто мяне не спыніць. О! А гэта у нас што? А навошта? А навошта? Для чаго мы пхалі гэтую бочку? Ну, каб заскочыць сюды, хутчэй за ўсё не, таму што мы і без таго маглі сюды заскочыць. Так, это острая... О! Мы неяк неўпэўнена трымаемся на гэтай вострай халеры. Не, туды наверх хутчэй за ўсё нельга, таму што, вось бачыце, там нават тэкстуры нейкія зламаныя трошкі, хутчэй за ўсё, там нічога няма. А, так там ж і... Блин, тут ж няма самой столі, ні халяр няма. Так, уначы будзе яшчэ складаней сокацца, таму што не бачна. Давайте зараз пойдзем паспім. Ой,
Пасля гэтага мы запасемся святлом і пойдзем далей даследаваць. Пачакайце, мы перавядзем на сярэдзіну начы і пойдзем да гэтага самага, да мадамы, да пані, якая нас сярод начы чакае. Дарэчы, можна захавацца. Алло, ты зноўку не спіш? Усё яшчэ не можаш спаць? Відавочна. Ну, я магу яшчэ раз спець. Окей, давай. Аб чым ёй спець? Мінулы раз мы што пелі? Heaven in a Bottle — это відавочная застольная песня. Под гэта не паспіш. Давайте паглядзім, што тут можа быць у нас у якасці лалібай. Родрик Фёрст. Сцыклівы кароль мы камусьці выконвалі. Мы выконвалі гэта пад суку, здаецца. Gilded Warrior Battle нейкі там, гэта хутчэй за ўсё таксама не лалібай. Гэта мы дакладна ўжо спявалі. Drinking Shanty, як я і казаў. Дарэчы, гэта наша песня. Celebrate. Так гэта пра іх песня. Давайте спяем. Ці пачакайце, гэта пра якую было? Вось гэта. Я не буду петь, вядома. Я пакуль што возьму свой келіх. Вы б бачылі, як я да сённяшняга стрыму падрыхтаваўся. У мяне тут агуркі, яблыкі і нават рыс з капустай. Вось вам у якасці чагосьці зялёнага капустка з рысам. Фаталі ўпэўнена, што яны стануць знакамітымі. І яна заснула. З першага разу. Ля, якія мы малайцы. Файненька. Так, гэты соўкаецца. Мы сцягнулі ў яго платок, але ключоў там таксама, здаецца, не было. Яшчэ ёсць ось гэты жэўжык.
У яго мы таксама сцягнулі платок. Вы бачылі, які я майстар? Хоп-хоп. І ўсё. Ім няма у што шморгаць. Оп. І гэты платок мы таксама забралі. Напиши ў чатик. Ниндзя мне тут робіць пантаміму, каб показаць, дзе мяне не было. Там нейкія, мусіць, яшчэ сходы, якія я прапусціў. Але я пакуль што хачу... Што зрабіць? Я пакуль што хачу взять бутэльку, запуліць у галаву вось гэтаму, браць яго няма чаго. Халера, гэты куфар пусты. Каб цябе. І гэты пусты. Божачкі. Ну, хоть спалим. И алкоголь заберем. Хоп, нас не бачно. И он там прочнулся. У него там все спалено. Все, успокоился. Пиломан. Маленький мыв пиломан. Так, что это за коридор? Это там, где мы поверху ходили, так? О! А сюда мы проходили? Ой, холера. А, это вот той основный коридор, где ходит гэты жевжик. Окей. Дятель. Так, ну тут мы ничего поробить не можем. Только сховаться. Это можно спалить. З гэтым жевжиком мы ничего не зробим, потому что он в шаломе. А, яшчэ ёсць баннер, які можна спаліць, окей. Так, а дзе мы? А, не зноўку тут такая. Пойдзем тады трошки вышэй. Тут мы мінулы раз нічога не знайшлі, хутчэй за ўсё нічога не змянілася. Ты нас не бачыш, не выдумляй. Блин, бачыць усё ж таки. Ці ў сраку. Дарэчы, тут таксама трэба пераманіць. Што ён сюды прыгупаў? Отчапися. Десять там рыкає.
Нам тут такая шеба трошки треба піламаніць. Хе-хе-хе, вы піламан. Ой. А що адбылося? А калі мы захоўваліся? Ні халеры сабе. Я залез на сцяну, і мне залічыла, як нібыта я памёр. Цікава. Гэта было не запланавана. Дарэчы, а навошта нам зерні? Я просто ўжо столькі зерня назбіраў. І палак у мяне да халеры. Бля, вы паглядзіце, як утульна. А, там колючие кусты. Колючие кусты, якія цябе ваншотяць. Не халеры сабе. Булочную? Ну, булочная, гэта не блага, так. Гэта не блага, не блага. Дакладна. Так, давайте глядзець на мапу і прыкідваць, куды можна яшчэ пайсці. Так, там мы былі, толькі што фактычна. Тут у нас пуста. А там мы швэндаліся і знайшлі... Дарэчы, трэба паглядзець, што там па характарыстыкам. Вось, Rangers Boots. Що яны робяць? Яны дадаюць стаміна recovery, але змяншаюць хуткасць і устойлівасць да полымя і падзення. Ну, не ўпэўнены. Не ўпэўнены. Ой. Гэта ж як мы так атрымалася, што мы прапусцілі падказку. Капцы. Усё яшчэ недасяжная нам апошняя частка сета. Давайте глядзець, дзе мы яшчэ не былі. Мы не былі вось у гэтай частцы. Вось гэта я не памятаю. Тут показано, что неяк туды можно пройсці. Ось тут такая літаральна ёсць дзверы нейкія. Тут такая у нас росла морква. Тут мы памерлі толькі што. А ось сюды неяк можна пройсці. Прапаную разбірацца з гэтым. Яшчэ ёсць вось гэты закуток. Сюды мы не зазіралі, таму што там стаіць гвард. І фактычна ўсё. Ва ўсіх астатніх месцах мы ўжо былі. Таму будзем штурмаваць ось тую вежу, дзе нас не было. Ой. Ух, ледзь не зваліўся. Ні халеры не бачна. Тык. Мапа.
Тут мы можем и спуститься. Але нам трэба не спускаться, а подниматься. Вось мы і зараз каля таго агародзіку. Як нам подняться вышэй? Ля, зачинено. А, ось тут, пачакайце, праход нейкі. Але ж мы там былі. А чаму мы там не знайшлі праход той, што трэба? А дзе мы? А, гэта вось гэтае месца. Не, ну тут мы дакладна былі і ўсё даследавалі. Да чаму так ні халеры не бачна? Во, вось гэта гварда неяк трэ абысці. Ідзі сюды, будзем раз... А, у яго шалома няма. Можа мы яго гэта... Па-бэтменаўскі. Ці мы зробім трошки больш стэлсу? Ці ёсць тут магчымасць? Так, тут ёсць магчымасць. Мы можам тут перачакаць, прапусціць яго. Я мыспеламан. Вядома, я агрэсіўны. Опа! Прайшлі кудысьці. Ес! Во, вось цяпер вось гэтыя сходы нас кудысьці прывядуць. Але спачатку мы яшчэ зазірнем сюды. Фартауэр. Я нешта памятаю, была гэтая назва. Так, гэта ў нас выглядае як новая лакацыя, таму спачатку мы зазірнем у вежу, а ўжо потым пойдзем у Фартауэр. У далёкую вежу. Хе-хе. Яшчэ і музыка нейкая загучала. Оп. Мы ўжо больш за палову руж знайшлі. А, глядзіце, гэта хаб. Тут можна паспаць. Папіламаніць. Всё, больш нічога карыснага няма. Нібыта няма. Окей, тады давайте паспрабуем пайсці ў Фартауэр. Там я бачу ходзіць гвард. Але мы можам зрабіць... Я ж дрыгнуўся, гэта быў скрымер фактычна. Мы напароліся на калючыя кусты. Яшчэ нейкі грыб, божачкі. Чаму тут так шмат грыбоў розных всяких? Так, нам трэба пахіліцца. Так, это пералік наших гэтых самых. Ежа. Вы паглядзіце, колькі у нас ежы. Морков 14. Трэба пад'есці. У сэнсе, хто?
Нас ледзьве хтосьці не заўважыў. Амаль заўважылі. Ідзе адсюль. Небяспечна ноччу швэндацца. Я сам небяспечны. Это им небяспечна швэндацца. Таму што я тут. Это що зараз было? Капкан? Сур'ёзна? Это вось гэта малася на ўвазе? І, вядома, мапы гэтай мясцовасці у нас няма, таму будзем даследаваць натуральна. Але зараз ужо, ось, бачыце, падымаецца сонца, таму хутка можна будзе больш-менш бяспечна. Ось у нас 5:30. О, а што гэта за знак? Што гэта за знак? Гэта там у нас нешта. Ось, мабыць, калі нам Каваль распавядаў пра каралеў пчаліных, ён тады і узгадваў. Во-во-во, яно ўжо жыць. Так, ну, відаць, так проста мы туды не ўлезем. Трэба запамятаць, што там ёсць. Вось гэткая цікавая халера, але мы прыйдзем сюды трошки потым. Можна збіць? А яны ж будуць кусацца. Ну, карацей, нідзе тут напрапанавала, таму зараз нам будзе капец. Чым будзем шпуляць? Ау! Ау! Боляча! Вы што, ашалелі? Лянь, не патрапіў. І што, ўсё? Цяпер яны не будуць мяне чапаць? Мы здабылі мёд. Мы здабылі нейкі інскрыпшн. І мы здабылі маладую каралеву. І яшчэ да халеры нейкіх грыбочкаў падазронага выгляду. Калі там ужо сонца падымецца, мне трошки непакойна у гэткай мясцовасці у змроку. Тут ёсць і калючая халера, і пчолы, і капканы. А вось гэта, відаць, тая самая далёкая вежа. Шо? Залаты наггетс? Гэта капкан ляжыць, божачкі. Яшчэ нейкі грыб. Таксама выглядае небяспечна. Яшчэ, божа, колькі іх усялякіх розных. Вы паглядзіце. Яшчэ нейкі іншы. Божачкі, якая цудоўная гульня. Калі вы бачылі мае малюнкі, вы ведаеце, што я люблю грыбы. А тут іх проста піпец, колькі усялякіх розных. Так, гэта у нас капкан ляжыць. Выглядае падазрона. А ў нас скончыліся веткі. Галінкі, то бок.
Ой, вы паглядзіце, які кадрык. Толькі мы на паветры стаім. Калі не ўлічваць гэта, кадрык просто шыкоўны. О, сраку чухаем. Прыгожа. Прыемна выйсці ось так зранку, пачухаць азадак, паглядзець на то, як падымаецца сонца. Яшчэ грыбочак бачу. Там у нас капкан, трыняк запамятаў. Так, капкан. Не уляпацца ў капкан. А, ён там уляпаўся ў капкан, я чую. Хух, гэта было небяспечна. І ён, глядзіце, спужаны. Цікава. Дык а ты ўспакойся ці не? Грыбочак. Яшчэ грыбочак. Дык а шо ты спужаны? Тут уже нават няма гэтага жэўжыка. Баш, капкан разброены. А, ён абыходзіць з іншага боку, ні халеры сабе. Ау! Блин! Все, супакоіліся, нібыта. Так, трошки схаваліся. Трэба снедаць. Мы ж не дарма столькі морквы набралі. І зараз... О, дарэчы, мёд. Мёд мусіць дужа карысны. А, глядзіце, тут праваруч ад назвы пазначана. То бок, калі мы ўжываем, мы яшчэ і даведваемся, колькі яно нам хіліць. Ось, праверылі і цяпер ведаем, што зерне нам падымае на 8 хп здароўе. Цікава. Мне падабаецца, калі механікі дазваляюць менавіта даследаваць сусвет. Ауч! Капец, нас покусалі. А, не покусалі, дарэчы. Ідзі ў сраку, сябра. Нам трэба заняцца ось тым улем. Так малаточка ж мы ж знайшлі учора. У сэнсе. І здаецца, яшчэ калі ты была. Малаточка мы знайшлі і вярнулі кавалю. Ля, прыгоженька. Хе-хе-хе. О, некія ягадкі. Яшчэ, божачкі, колькі грыбоў усялякіх розных. Калі іх адначасова з'есці, нам хутчэй за ўсё гэта самае. А, ну так, так. У Валахайме пчолы такія, трошки злыя. Так, тут у нас нейкая подказка.
Хутчэй за ўсё з гэтым месцам будзе звязаны квест. Адтуль мы прыйшлі. Дакладна. І дзе яшчэ можа быць трэці хайв, трэці вулей. Таму што там вось мы зараз здабудзем з дапамогай бутэлек. Другі. Опа. А бутэлька заваншоціла вулей, дарэчы. Сярэдняга ўзросту каралеўна, здабытая цяпер намі. І калі я не памыляюся, мы яшчэ бачылі ўваход у гэтую вежу. Зараз паспрабуем туды ўлезці. Божачкі, колькі тут грыбочкаў. Бутэльку схавай. Во, вось тут такі нейкі грыбочак. І яшчэ грыбочак. І яшчэ грыбочак. І нейкі ўваход, больш-менш грыбочак. А прайсці сюды, відаць, нельга. Тут хутчэй за ўсё ходзіць ось той пацук. Грыбочак. Туды нельга ўлезці. Магчыма, можна неяк праскокаць. А, халера, тут сходы, божачкі. Да пабачэння, містер Пацук. Бачу ружу. Ужо 10. Ага. А сюды нас не пушчаюць. І нават замкоў ніякіх няма. А, дарэчы, добрая ідэя. Можна ж захавацца. Усё захоўванне ёсць, працягваем даследаванне. Гэта што за акведук? Куды ён вядзе? Незразумела. Магчыма, тут яшчэ штосьці ёсць. Там я бачу халера калючыя кусты, якія мяне ўжо сёння забілі аднойчы і падрапалі не той, каб даўно. Таму туды мы, відавочна, не палезем. Па верхам у вежу не ўлезці. Шкада. Ну, нібыта мы тут здабылі ўсё, што маглі. Зараз мы пойдзем да каваля і паспытаем за мапу мясцовую. Ну, паглядзіце, колькі мы ўсяго набралі, божачкі. Хутчэй за ўсё тут будзе магчымасць рабіць крафт, таму што, ну, відавочна, што гэтае ўсё, яно нам патрэбна для крафту чагосьці. Таму што гэта ў нас укладка квестовая, а не ежавая. Файненько, файненько. Лапух. Грибочок. О, дарэчы. Обелиск честкі. Не халеры сабе. Грибочок, грибочок.
А у кого может быть ключ? Паспрабуем пачакаць грыбочак. Паспрабуем пачакаць таго жэўжыка. Магчыма, у яго на поясе штосьці вісіць, і мы яго грабанем на які-небудзь ключик. А дзе старая каралеўна? Цікава. Грыбочак. Ну, нам просто трэба яшчэ адна каралеўна пчаліная, каб выканаць квест для бабусі. Грыбочак. Грибочок. Капкан, які нас схапіў за сраку. А, ён ужо зноўку пайшоў туды. Окей. У гэтым выпадку пойдзем сюды. Калючыя кусты бачу. Тут бездань. Туды скокаць не варта, нібыта. Нічога цікавага не бачу. А ось тут некая нібыта пляцоўка. Все яшчэ занадта высока, але магчыма ёсць опцыі. Так, тут калючкі. Ну тут дакладна ёсць... Ой. Дзяцюль. Дзюцюль. Я табе кажу, ідзі адсюль. Дзякую. О, дарэчы, ружа. Што там было, я не заўважыў. Нам написала, што штосьці новае ёсць. А, гэта, дарэчы, шорткат да пчол. А, так пачакайце, шорткат. Там... Ой, не зваліся. Там былі нейкія дзверы. Ух, бляха! Слухай, не, паглядзіце. Штосьці трэба з'есці. Моркву накідаемся. Ось, глядзіце, нічога няма. Такі ідзеш. І палову ХП табе здымаюць. Гэта як? Яны мало таго, што забіваюць, дык яны яшчэ і нябачныя. То яно так прагружаецца? А, ці сюды ўвогуле нельга было патрапіць? Вось тут нашыя хайвы, але мне цяпер цікава, то бок гэтае месца, яно не для даследаванню. Але ж туды можна скочыць? Калі мы там захоўваліся? Ага. Всё ж таки гэтае месца не для даследаванняў. Так, мы захоўваліся ось тутака. З таго часу мы назбіралі да халеры грыбочкаў, але нічога страшнага. Таму што грыбочка у нас і без таго да халеры. Окей, мы цяпер ведаем, як яно працуе.
забярем ружу і гэтым разам пачытаем, што там нам напісала, калі мы яе забралі. Таму што ў мінулы раз я неяк прапусціў. Дёцюль. Ну, новая сторонка у кнізе гэтых самых кветак. У нас ёсць кніга кветак. Яшчэ раз копнули сюды, каб ось гэткім чынам пралезці сюды. Зараз, ну вось гэтая дзвер. Яна ж мусіць неяк адчыніцца потым. І гэта будзе шарткат, кудысьці адкульсьці. Оп. Оп. У нас ёсць 2 хайвы і толькі 3 пусты. Трэба будзе знайсці яшчэ одну каралеўну. Так. Да халеры грыбочкаў усялякіх розных. Кнігі. Сонг, Мерас. Тут распавядаецца пра оружие. Мэра — гэта наша жонка, якую мы шукаем. Бойкая міністрэля. Гэта у нас што? Гайд для возера. Як бы дзіўна гэта не гучала. Мапа турмы. А адкуль у нас мапа турмы? Мы ж, здаецца, яе не набывалі. Нейкая навелла. Гэта пропускі, а гэта мапа асноўная. Цікава, цікава. Окей, што я хачу зрабіць цяпер? Цяпер я хачу пайсці да каваля і набыць мапы. Новыя, дадатковыя. Вітанкі. Так. Нам трэба мапы. Дзе мы зараз былі? Вось, Фар Тауэр і Вудленд. Давайте поглядим. Колькі тут месц? І нас аўтаматычна захавала, гэта прыемна. Вось тут мы швэндаліся. І адразу я бачу свой косяк. Ось мы соўкаліся і не заўважылі, што там ёсць яшчэ адзін мост. І по гэтаму мосту можна перайсці ў нейкую новую да халеры шмат месц. Паглядзіце, колькі яшчэ даследаваць. І відавочна у саму вежу мы таксама зойдзем. І хутчэй за ўсё, менавіта вось у гэтай недаследаванай частцы мы знойдзем 3-ю і апошнюю пчаліную каралеўну.
Ага. Прапаную накіравацца туды. Толькі я ўжо забыўся, як туды ўлезці. Нам трэба нейкі шорткат, таму што заўжды соўкацца вось гэткім чынам. А, халера. Трошкі нязручна. Хе-хе-хе-хе. Кожнага разу бегчы міма гэтага жэўжыка. Што, ён пойдзе за намі сюды? Слухайце, нібыта ідзе. У нас тут ёсць яшчэ адзін жэўжык. Все, ён нас згубіў. Хе-хе-хе-хе. Я тень. Я люты мыс. Я за нас пойду шукать другий мост. Глибоцик. Ось, ось. Мост, який я в минулий раз не зауважив. Будзе крыўдна, калі дзверы зачыненыя, але яны не зачыненыя. Ля, божухна. Шо тутака у нас робіцца? Тутака у нас соўкаецца гвард. Але ад яго можна хавацца ось тут. Так, бачу дзверы ось тамака. Ты ж нас не заўважыш? Не, не заўважыць. Что у нас тут такое? Пачакайце. Гэта дзверы. Ёс, гэта тыя дзверы. Тыя самыя дзверы, каля якіх я соўкаўся ўвесь гэты час і скардзіўся на тое, што яны зачынены. Нарэшце мы іх адчынілі. Захаваемся. Все. Яно было дакладна таго варта. Так. Шо там гэты? Соўкаецца дзесьці? Ні халеры сабе тут вышыня. Армари. Ага. Зараз мы яго прапусцім трошачкі і пойдзем даследаваць. Так, тут не тое, каб ёсць дзе схавацца. Залаты наггетс. Ля, зачынена.
І зноўку не хапае вось менавіта гэтага ключа. Глядзіце, у яго вісіць. У яго вісіць ключ. То бок мы яго зараз грабанем і здабудзем неабходны нам ключ. Ён прыйдзе сюды. Там гэты гупае. Не прыйшоў, халера. О, вось ён. Зараз будзем яго хватаць за сраку. А ключ? А ключ? Халера. Ну, ёсць ідэі, як з гэтым разабрацца, нягледзячы на тое, што яго нельга схапіць за сраку. Можна зрабіць ось так. На гэтай халеры ён мусіць паслізнуцца, і нягледзячы на тое, што ў яго ёсць шалом, ён упадзе і, мабыць, разаб'ецца. Опа! Ес! Мы здабылі ключ. Нарэшце, божачкі. Ад самага пачатку стрыма мы за ім сопаемся. Всё. Ух. Ну, цяпер лутаем. О, все. У нас есть полный комплект. Дарэчы, трэба ў яго апрануцца. Чаго яшчэ не хапае? Нібыта поўны комплект. Ля, як нам цяжка, божачкі. Так, сапраўды, вось бачыце... вы не бачыце, хутчэй за ўсё, за маёй пысай. Але тут пазначана, што цяпер... Ну так, вось на тым месцы, дзе я ў коўдрачцы, там стаіць пазнака, што мы апранутыя як чорт. Бяжы, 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 бяжы. Цяжка. Холера. Так, пусто. Бутылька. Тут нічога. Все, тут... яшчэ ось. Свечки. Не трэба нам свечки. Так, що тут? Варнинг. Ага.
Там нешта выбухное у нас ляжыць. Саме той, каб ляжаць каля вялікай колькасці свечак. Бяжым. Мужики, я свой. Цыгарета ёсць? Пачакай, ты з якога атраду? Ну вось, паглядзіце, адзін твар. Не адрозніш, калі побач стаім. Вітанкі! Вы паглядзіце, якая прапрацаваная гульня. Мы зараз займаемся сацыяльным стэлсам. Мы скапіравалі паводзіны і вопратку нашых ворагаў, і цяпер яны думаюць, што мы мясцовы. Але выпускаць усё адно не хочуць. А чаму? Але ж, канешне, перасоўваемся мы павольненька. У сэнсе смешны. Я небяспечны. Паглядзі. Смешны, ага. Шо? І што гэта значыць? Копать? Божечки, ну, Низе так тяжко написать у чат, что треба зрабіць, то яна займаецца пантомимой. Так. Я небяспечны і смешны. Дарэчы, калі я правильно памятаю, то ў гэтай вопратцы мы можам зараз прайсці пазнаёміцца з мясцовым галоўным. Каваль можа прыладзіць, каб мы маглі перасоўвацца лепей. Вось, бачыш. Алло, каваль! Мне трошки цісне. Гэтая броня мне замалая, яе трэба рассунуць трошки. Шості. Щось я не бачу, як ён може нам дапамагчы. Давайте спитаємо його за 8 флорінс. Ну, нехай. Тому що злодійський строй я так само хочу. You think? Не. Solve the puzzle. Strange ring symbols мы уже вырашили. Что ты? Навошта?
Нойс. І ми спиталі ў яго, што ён тут робіць, і ён кажа: шум. Ну, мабыць, трошки пазней ён зможа нам дапамагчы. А зараз мы ведаеце, што зробім? Мы пойдзем, захаваемся. Пабяжым. Вось мы бяжым. А, ну так, альбо пасля квесту. Мы пойдзем, захаваемся. І зараз нам трэба будзе ўжо развітвацца на сёння з мышом, таму што хутка ўжо прыйдуць хлопцы, і мы з імі пойдзем, матка боска, і мы з імі пойдзем у Панькор. Таму мы мыша зараз зачыняем, мы захаваліся, там усё добра. І я пайду глядзець у Дыскорд, можа там яны ўжо прыйшлі. Вядома, у стрымераў няма нейкай звычкі прыходзіць своечасова. Таму, магчыма, я прыпёрся зарана, але так. Нейкія абновы. Не трэба нам абновы. Нам трэба Панькор. Вось. Мы далучыліся да халеры. А, так, яшчэ вось назву стрыма, катэгорыю змяніць. Бачце, колькі ўсяго трэба паспець зрабіць перад тым, як прыйдуць хлопцы.